Паведамілі ў МУС, найбуйнейшы хабар летась склаў 360 тысяч долараў, яго перадалі ў крыптавалюце. Частку сродка ўжо выявілі на электронных кашальках і канфіскавалі ў даход дзяржавы. У той жа час самай малой аказалася сума ўсяго 8 рублёў. Яе атрымала доктарка агульнай практыкі за выдачу бальнічнага. Паводле следства гэта быў не адзінкавы выпадак, і агульная сума незаконных выплатаў склала каля 150 рублёў. Што ж увогуле з узроўнем карупцыі ў Беларусі? На протяжении последних 10 лет количество коррупционных преступлений в стране постепенно снижается. Если в 2015 году их было где-то 1600, то в прошлом году их учтено всего лишь 843. И когда мы говорим о доле коррупционных преступлений в общей массе преступности, то такой процент составляет лишь 2%. Это немного. У Губазіку адзначаюць, што асноўная ўвага цяпер скіраваная на карупцыю ў суб'ектах гаспадарання. Летась выявілі дзясяткі шэрых схемаў у розных сферах, ад сельскай гаспадаркі да дарожнага будаўніцтва. Ну вось такая тэма спадарства. Пытанне да нашага госця, да Віталя Цыганкова, палітычнага аглядальніка. Вось бачым гэтыя ўсе гучныя прысуды па карупцыі. Зараз вось судзяць акурат памочніка Александра Лукашэнка. Былога міністра сельскай гаспадаркі. Паводле выдання нашай Нівы можа атрымаць 12 гадоў зняволення па гэтай малочнай справе. І ўсё адно бяруць гэтыя хабары. Што адбываецца? Чаму так? Ну, человеческая природа. Я бы тут все-таки, традиционно, может быть, в нашем эфире треба было поговорить про то, что вось коррупция это такі непазбежны вынік лукашэнкаўскай сістэмы кіравання. Значная частка правды ў гэтым ёсць, але значная частка правды ў тым, што карупцыя ёсць у любых самых дэмакратычных дзяржавах і ў самых прагрэсіўных грамадствах. Толькі, можа быць, паўночнаеўрапейскіх, дзе пануе пратэстанцкая этыка, дух прыстойнасці і шчырасці, там карупцыя найменш. Умоўно скажем, у Італіі, в паўднёвых краінах Еўропы, дзе таксама і дэмакраты, і дэмакратычныя інстытуты працуюць, але карупцыі больш, бо такая, скажем, традыцыя, як там няма мафіі, там ёсць мафія. Карацей, тут не толькі палітычная сістэма, яшчэ значная ёсць все-таки ад таго, наколькі людзі самі ўспрымаюць гэту праблему. У нас, конечно, такое постсавецкае і трошкі рускаміровскае ўспрыняцце карупцыі як не самага страшнага грэха, то, што адрознівае там Беларусь ад нейкіх, тых же самых скандинавскіх краінаў. З іншага боку, я хочу сказаць, што калі казаць пра такую звычайную побытавую карупцыю, у нас она, безумоўна, меншая, чым там в Расіі, ці нават у свой час, не магу сказаць, як зараз, там, на Украине, такие богатые речи, как коррупция там гаишнику, там, ці доктору, там, это все то, что в России и в Украине норма, в Беларуси это все-таки не всеми людьми воспринимается как норма. И на самой справе в этом сенсе, вот то, что я хочу довести думку, чисто, скажем, характер людей и, скажем, идеологичные установки людей в Беларуси все-таки не такие самые коррупційныя, як звычайна на постсоветском прасторы. А вось гэта, калі мы кажам пра гэтую бытавую карупцыю, это вось калі трэба аддзячыць доктара за тое, што ён палічыў там мяне, там прынесці нейкі каньяк, там у нас звыкла ў нейкіх пакетах ставяць дзесьці. І гэта ўсё дзесяцігоддзямі такое укладалася. Там, ведаеце, у савецкія часы было цяжка патрапіць у гатэль, у гасцініцы заўсёды ўсе нумары былі. Вот і лагічны адказ. Калі нешта не хапае, дэфіцыт некага, так узнікае карупцыя. Яшчэ в савецкі час, нават пры Лукашэнку было, калі знікалі нейкія прадукты, і людзі прыходзілі к краму да знаёмай прадаўшчыцы. Ці можна гэта ввогуле назваць карупцыяй, калі это проста нейкія там знаёмствы? Па вялікім там, скажем, самым таким великим показчиком европейским, так, это коррупция. Але все-таки складанае жыццё людзей, калі яны не могуць штосьці здабыць нармальным шляхам, яно прымушае да такіх дзень, як вот ты прывёў прыклад з беларускай там дзяржаўнай медыцынай. Але мы сказалі, все-таки пачалі пра чыноўнікаў, і самая галоўная падстава для карупцыі гэта тыя паўнамоцтвы, якія маюць нейкія дзяржаўныя структуры, і яны большыя, чым трэба. Вот звычайна, калі людзі пачынаюць там любыя перабудовы там Савецкім Саюзе ці в нейкай іншай краіне, яны кажуць, вот спрабуем змагацца з колькасцю чыноўнікаў, а іх все равно становіцца все больш. Іх становіцца все больш з кожным годам в любой дэмакратычнай краіне. Чаму? Бо растуць паўнамоцтвы дзяржавы.
Вот в Беларусі, напрыклад, ёсць такія міністэрства, которых няма там, ну, як прамысловасці, няма в іншых краінах, бо там няма такой вялікай дзяржаўнай Міністэрства інфармацыі, прамысловасці. напрыклад. Да, інфармацыі, няма, так сказать, не свабоды, не трэба, ёсць свабода прэсы, няма дзяржаўнай прамысловасці, няма міністэрства прамысловасці. А там, дзе яны ёсць, то ясна, этот, калі в міністэрстве хтосьці клерк вырашае, якому заводу, умоўна скажем, даць крэдыт, ну не даць, а парэкамендаваць крэдыт, якому дапамагчы дзяржаўнай дапамогай. Это ж такая подстава для коррупции. Камусьці 10 заводов, з ім 3 дадуць дзяржаўную дапамогу, астатнім не дадуць. Подстава для коррупции. Она там ёсць, ці не маюць уже кожны конкретный выпадок, але то, что вот такие полномоствы гэтай системы, дзе занадта много приналежыць чыноўнікам, полномоству і улады, яны, безумоўна, нараджаюць коррупцию. Гэта вось асноўнае, чаму в Беларусі ёсць такая высокая дзяржаўная коррупция. Ну, але брыло свеціць, так, і, ну, былому намесніку міністра сельскай гаспадаркі, так, і кіраўніку бабулінай скрынкі малочнай, так, прадпрыемства свеціць 12-13 год. Адпаведна, это нават для беларускай сістэмы, ну, это антыкарупцыйнай, гэта вельмі вялікія тэрміны, плюс мы ведаем, нашы калегі ўжо раней падлічвалі, што толькі менш нават за траціну чыноўнікаў ідуць у турму у выніках за карупцыю, а збольшага ці ўмоўныя тэрміны, ці пасля яны вызваляюцца, нават ідуць на іншыя пасады, да? Ці можа тут нейкі пералом наступае ў палітыцы Лукашэнкі, што вось цяпер будуць чыноўнікі атрымліваць не толькі рэальныя тэрміны, але і вялікія? Ну, так заўсёды было. Ну, умоўна скажем, там уже нейкі індывідуальны фактор, чаму хтосьці атрымліваў вялікі рэальны тэрмін, а хтосьці, ну, як правильно ты кажаш, альбо атрымліваў умоўны тэрмін, альбо нават праз нейкі час пераходзіў на іншую працу. Там уже залежит от того, наколькі он человек уперся, наколькі покаялся, раскаялся в своих денег. Я думаю, наибольший термин атрымліваюць тыя, хто не хочуць прызнаваць свае памылкі, свае злачынствы. І адпаведна вяртацца ў сістэму. Да, гэта працуе і в палітычнай сферы, на палітычных, гэта працуе і сферы вот коррупцыйнай. Аднолькавага сістэма не любіць тых, хто не хочуць, так сказать, каяцца і прызнаваць свае злачынствы. Это вот нейкае дзіўнае, вот нейкае, не знаю, у іх містычнае захапленне гэтым вот прызнаннем сваёй вины. Ну, тут уже нават псіхолагі, так, і даследчыкі лёса Александра Лукашэнкі так задумываліся над тым, ці не это не сувязь неяк з дзяцінства. Ну, калі браць нейкія вядомыя прозвішчы, безумоўна, там этот аспект ёсць, што для яго гэта вельмі важна, нават адкладаюцца нейкія практычныя захады. Але то, калі паразважаць ці Лукашенка, ну, ведаеце, в розныя ж перыяды, нагадаем нашим, может быть, больш маладым слухачам, гледачам, што ён прыходзіў да ўлады як змагар з карупцыяй. І гэта спачатку быў старшыня антыкарупцыйнай камісіі ў Верховным Савеце, ён там выступил, прославился, его рейтинг скокнул, звычайны был депутат, там пару процентов, он скокнул одразу на десятки процентов, и уже с гэтай посады старшыня антыкарупцыйнай камісіі он пошел президенты. То бок тады, ну, видите, развал такие, ну, экономики, все-таки падение ўзроўня жыцця, 94 год, для людей было важно, что вот есть нейкі змагар, который будзе абараняць іх інтарэсы і змагацца. І ён прыйшоў, і ён на гэтай хвалі яшчэ некалькі гадоў сапраўды всіх вакол сажал, як мог там. Кожны пару месяцев его нават блізкія чыноўнікі сжаліся. Потым ён дашоў да нейкай такой згоды з чыноўнікамі, такі сацыяльная дамова, не з грамадствам, а з чыноўнікамі. Я вас не кранаю, вы супраць мяне не выступаеце. Это давно уже так домовленность всіх нейкіх, ну, скажем, недостаткова лояльных, которые были еще в 90-е годы. Памятаете, кожны лидер оппозиции выходил з чыноўнікаў. Былы премьеры, былы министр обороны, былы старшыня там профсоюза, всех это были былыя чыноўнікі. Там уже давно, гадоў 20-25 чыноўнікаў няма ніякай незгодны, так званая адмоўная селекцыя. І яны только разумеюць, што трэба, ну, паціху, калі можна, неяк так, ну, не буду казаць там красці, но паціху узбагачацца, не выступаць супраць кіраўніка дзяржавы і не нарывацца. Вот хтосьці альбо нарываецца, альбо наступіў на нейкія іншыя інтарэсы, і вось ён трапляецца і можа атрымаць даволі вялікія тэрміны. Зрэшты, кажуць, што гэтая карупцыя у нас паступова ідзе на спад. Ці так гэта каментуе палітык Анатолий Лябедзька? Давайте паслухаем і вернемся да нашай размовы. Сённяшняя сістэма кіравання гэта як такі залаты прыіск. Вось вы прыходзіце з лапатай, і дзе б вы не капнулі, вы абавязкова наткнецеся на жылу карупцыі. Не таму, што яе там больше ці менш, ці што беларусы больш спрыяльна ставяцца да карупцыі, просто так сістэма адбудавана. Калі манаполія, калі вялікая
частка ўсяго размяркоўваецца і гэта размеркаванне праходзіць праз структуры, праз жывых людзей, то гэта заўсёды вялікі клондайк для карупцыі. І сістэма ў Беларусі, яна прокарупцыйная, яна стварае вот этой магчымасці, як шукаць золата на прыіску. Так што тут пытанне толькі, ці ёсць у вас указанне капаць і наколькі капаць глыбока. Я еще скажу, то забуду одну думку, подкрэсліць трэба, што столькі разоў нашы беларускія прадпрымальнікі заяўлялі, і тыя, хто сидзел, і тыя, хто не сидзеў, калі яшчэ там мелі смеласць нешта заяўляць СМІ, калі што так пабудавана вся эканамічная сістэма, што фактычна немагчыма весці сумленны бізнес, штосьці пры гэтым не парушаючы. Так, столькі абмежаванняў, такая рэстрыктыўная заканадаўчая дзейнасць, што, калі там умоўнай Амерыцы прыйсці зарэгістраваў за пару дзён свой бізнес, то у нас все гэта в Беларусі даволі складана, і шмат дзе ёсць такіх прыступак, дзе проста сапраўды все залежыць ад чыноўніка, ці зрабіць гэта за дзень, ці зрабіць гэта за паўгады. І гэта таксама нараджае. І кожны, запрасілі бы нашего цудоўнага аўтара Кныровіча, он бы, можа, шмат про это расказаў бы, кожны бізнесмен менавіта рызыкуе страціць сваю свабоду і страціць свой бізнес з-за таго, што дзесьці пашоў насуперак, а калі не ісці насуперак такому заканадаўству строгаму, то ты проста не будзеш мець поспех в бізнесе. І калі кажуць, што нейкія там, найбольш прыкметныя на сёння бізнесоўцы, это кашелькі Лукашэнкі, так і ёсць, бо ёсць нейкі такі нармальны сярэдні і малы бізнес, а калі ты ўжо дастаткова высокі бізнес, то ты так ці іначай звязаны з дзяржавай. Это можна не назваць не карупцыяй, а нейкім іншым словам, это такое зліццё каля дзяржаўнага бізнеса з дзяржаўнымі чыноўнікамі. Але калі мы звяртаемся да часоў, калі Александр Лукашенко прыйшоў да ўлады на хвале барацьбы з карупцыяй, а цяпер журналісцкія расследаванні і працы нашых калегаў паказваюць увесь час, што сям'я Лукашэнкі пастаянна верціцца вакол гэтых карупцыйных шэрых схемаў, узбагачаецца з кожным годам на мільёны долараў. Няўжо такі сумленны чалавек барацьбі з карупцыяй, як Лукашенко, мог ператварыцца ў то, што мы зараз бачым праз 30 гадоў? Сумленны мы берем двукосье. Так. Паколькі, конечно, тады ён не быў сумленны, в сэнсе, што ён не быў там карупцыянерам, ён быў звычайны дэпутат, але барацьбу з карупцыяй, безумоўна, ён вёл менавіта з пункту гледжання сваіх палітычных інтарэсаў, каб стаць там прэзідэнтам, потым і гэтак далей. І тое, што зараз, гэта сапраўды з'ява нейкіх апошніх, можа, некалькіх гадоў пасля 2020 года. Маецца на ўвазе, што заўсёды былі там пра Лукашэнка ўсе гэта расследавання пра рэзідэнцыі. Гэта было такое яго, можа, што я гаспадар краіны, так я магу себе все дазволіць. А менавіта апошнія гады назіраецца гэта ўзбагачэнне яго сям'і, даволі актыўнае, што кажа пра тое, што ён ужо пра той парадаксальную думку, якая, в прынцыпе, дастаткова відавочная, задумваецца пра будучыню. Будуюць гэтую, як мы называем это в сваім звычайным жыцці, падушка бяспекі, маючы на ўвазе, калі нехта там застаецца без даходу, павінны быць нейкія грошы, а яго іх няма. Так Лукашенко будуе падушку бяспекі для ўсёй сваёй сям'і, ведаючы, што в той іншай Беларусі, которая будзе пасля яго, вельмі верагодна, што наўрад ці людзі будуць вельмі любіць яго сямейку, і наўрад ці у іх будзе магчымасць, так сказаць, займацца свабодным бізнесам, а вогуле магчыма і жыць Беларусі. Так што зараз ясна, што он зарабляе гэтыя грошы, зарабляе не то слово, конечно, здабывае з беларусаў, з беларускіх інтарэсаў гэтыя грошы, каб забяспечыць сваёй сям'і нейкае безбеднае існаванне. Хутчэй за ўсё, яны ляжаць все па-за межамі Беларусі, безумоўна, ён пра гэта ўжо клапоціцца, што і паказваюць это расследаванне. Я, можа, трошкі не то, што не пагадзіцца з табой хацеў бы, Віталій, але можа пашырыць удакладніць той факт, што так, это можа быць адзін з матываў, так, чаму цяпер это все семейныя праекты і падряды Александра Лукашэнкі квітнеюць, так. Тое, што грамадства асаблена ўнутры краіны, калі раней унутры Беларусі былі моцныя, такія-сякія, але няўрадавыя там і інстытуцыі, і медыйныя інстытуцыі, так, і само па сабе грамадства адчувала сілу над тым, каб кантраляваць, глядзець на рукі ўладаў, так, што яны там чыняць, так, то цяпер поле зачышчана фактычна, так, як бы там не было, незалежныя медыі, так, галоўныя медыі, не маюць доступу. Умоўны Тутбайн напісаў бы пра это на мільёны, то, конечно, Лукашенко это было бы, скажем, моцны удар па рэнамэ. Хаця вось акурат праваахоўнікі сцвярджаюць, што там у параўнанні з 15 годам у 2 разы у нас зменшылася, так,
так, колькасць менавіта злачынстваў здзейсненых. Ну, так, конечно, карупцыйных. калі яны злачынствамі лічылі там, што знайшлі ў нейкага доктара там сапраўды бутэльку каньяка, яны ж реально хадзілі па в 10-е гады, там, вот у них были хвали розныя, ходили по больницах и шукали там, што ў шуфлятках ці стаіць там бутэлька шампанскага. Это ж шиза была. І калі знаходзілі, можа быць, в іхнюю статыстыку трапляла. А цяпер, умоўна скажем, калі яны знаходзілі там... Як з гвоздямі ў Шушкевіча. Да, 1000 дробных так званых злачынстваў, которые часам і не былі злачынствы. Цяпер яны пару великих на... Меня уразила эта сумма 30 тысяч. Я думаю, что можно, який хабр можно дать на 30 тысяч в Беларуси? 300 было, 300 тысяч. 300 тысяч. 360 Да. нават, Якое пытанне можна вырашыць, каб оно 300 тысяч только на хабр пошло?